Ад рук, ад вуснаў, ад вачэй тваіх пачаўся свет, ласкавы і пакорны. Так Янка Сіпакоў пісаў пра жанчыну. Янка Купала сцвярджаў, што на беларускую жанчыну ніхто яшчэ каменем не кінуў і не паважыцца кідаць. Дык хто і якая яна, беларуская жанчына, якой прысвечана так шмат слоў, цёплых і сардэчных, вобраз якой увекавечаны на палотнах нашых мастакоў, успеты паэтамі, песеннікамі. Сённяшняя жанчына – гэта сапраўдны майстар ператварэнняў. Яе генетычны код прасякнуты мудрасцю Ефрасіні Полацкай, нязомнасцю Анастасіі Слуцкай, самаахвярнасцю Рагнеды і талентам Алаізы Пашкевіч. Менавіта ад іх яна ўзяла такую незвычайную здольнасць быць адначасова далікатнай, як пяшчотныя кветачкі льну, і моцнай, як карані векавога дуба. Беларуская жанчына мае шмат абліччаў, але неўміручым з'яўляецца адно – аблічча жонкі і маці. Нездарма Гасподзь стварыў яе з рабра Адама, каб быць заўсёды побач з мужчынай, быць роўны з ім, ісці рука аб руку. Беларуская жанчына – гэта клапатлівая і паважлівая дачка, якая удумліва чытае кнігу жыцця сваіх бацькоў і добра засвоіла. Шануй бацьку з маткай, другіх не знойдзеш. Беларуская жанчына – гэта працаўніца. Яе пяшчотныя працавітыя рукі упрыгожваюць свет, робяць яго утульным і цёплым. Беларуская жанчына – гэта самадастатковая асоба. Сёння яна гадуе дзяцей і займае кіруючыя пасады, адчыняе дзверы навуковых лабараторый і выпякае хлеб, лечыць цела і душу, апранаючы белы халат ці становячыся ля класнай дошкі. Беларуская жанчына – гэта прыгажуня. Рыгор Барадулін называў яе княгіняй хараства. І яно не ў яркім убранні ці ў гучных словах, а ў яе духоўнай прыгажосці. Беларуская жанчына – гэта як арнамент на ручніку. Прыгожая, складаная, непаўторная. Яна – сэрца нацыі і яе непарушная апора.